Добрый день, поважанное господарство. С вами канал «Свобода Премиум». Я, Юрий Дракохруст, и наш сегодняшний гость, эксперт, аналитик Стапеня. Рыгор, привітанне. Прывітанне. Рыгор. Так, нешта гэта у вас здаецца. Рыгор, я хочу... Мгм. Да, ну, значит, у мяне штосьці. Окей. Рыгор, тэма нашай сённяшняй гутаркі – гэта даследаванне, якое было праведзена Chatham House вами у сярэдзіне лістапада. Вось літаральна некалькі хвілінаў, можна сказаць, паўгадзіны таму на сайце Chatham House з'явілася справаздача пра гэтае даследаванне. І вось распавядзіце спачатку, вось што это за даследаванне, каго вы апытвалі і пра што? Так, безумоўна. Ну, першае пытанне самае простае, пра што гэта пра беларускі палітычны крызіс, але вось адным з кавалкаў, які асабліва мы вырашылі даследаваць у гэты раз, гэта стаўленне беларусаў да Расіі. Таму што, безумоўна, зараз з'яўляецца шмат інфармацыі, што стаўленне змяняецца. Часта кажуць пра гэта палітыкі, таму што яны гэта, безумоўна, як выкарыстоўваюць у сваёй палітычнай дзейнасці. То бок нам было вельмі важна паглядзець, ці гэта сапраўды так ёсць. Калі казаць ужо пра методыку даследавання, то гэта онлайн-даследаванне, то бок мы вывучалі людзей, якія жывуць у гарадах, таму што немагчыма рэпрэзентаваць тых, хто знаходзіцца ў вёсках у Беларусі па сродкам онлайну. Таму мы кажам, што гэта даследаванне толькі гараджанаў, да? Жыхароў гарадоў Беларусі. Рыгор, ну, сапраўды, вось стаўленне да Расіі самая цікавая частка гэтага даследавання, але на пачатку вот распавядзіце, наколькі я ведаю, у вас там ёсць такая класіфікацыя апытаных, прыхільнікі пратэсту, праціўнікі пратэсту, прыхільнікі ўлады, якіх вы называеце бастыёнам Лукашэнкі. І в гэтым даследаванні трэцяя група, вы іх называеце назіральнікамі. Ну, в мінулым, здаецца, вы іх называлі гледачамі. Вот як вы вызначалі гэтыя групы, якія іх памеры? Так, мы вызначылі 3 групы. Это простое, як гэтыя людзі галасавалі і якім чынам гэтыя людзі сёння ставяцца да пратэстаў, так? Ці яны падтрымліваюць пратэсты, ці яны не падтрымліваюць пратэсты, ці яны ходзяць на пратэсты, ці яны на іх не ходзяць. І такім чынам мы атрымалі 3 групы. Першая група это там 38%, это прыхільнікі пратэсту, так? То бок гэта ўсё ж такі у выпадку гэтых пратэстаў, которые мы маем цяпер, так? Куды складаней казаць пра нейкія сацыяльна-дэмаграфічныя азнакі, таму што в прынцыпе пратэстуюць супраць Лукашэнкі людзі сапраўды вельмі розныя. Але ўсё ж такі, калі паглядзець вось углыб, то мы побачым тое, што сярод прыхільнікаў пратэсту, то бок тых, хто вось найбольш актыўна пратэстуе, гэта безумоўна там найбольшая колькасць мінчан, там больш мужчын ці жанчын, там больш, чым у параўнанні з іншымі групамі людзей з вышэйшай адукацыяй. То бок вось гэтыя людзі з'яўляюцца так званым ядром прыхільнікаў пратэсту. Калі паглядзець на людзей, которые з'яўляюцца так званымі назіральнікамі, то гэта людзі, у прынцыпе, которые падтрымліваюць пратэст, але яны не гатовыя ісці на пратэст, яны не гатовыя да персанальных нейкіх там рызыкаў. Яны складаюць прыкладна траціну вось беларускіх жыхароў гарадоў. І сярод іх больш жанчынаў, сярод іх больш маладых людзей, супрацоўнікаў дзяржаўнага сектара, супрацоўнікаў сферы абслугоўвання. То бок гэта людзі, которые частка з іх нават не хадзіла на выбары, частка з іх хадзіла на выбары і галасавала супраць усіх, альбо галасавалі за Андрея Дзмітрыева, альбо за іншых кандыдатаў. То бок это людзі, которые акурат такія не маюць выразных палітычных поглядаў, пры тым, што яны, у прынцыпе, усведамляюць, што Лукашенко павінен сысці. Што вельмі важна, тое, што яны не прымаюць гвалту з боку дзяржавы ў дачыненні да людзей. То бок і яны ўсе кажуць пра тое, што гвалт неабходна павінен быць спынены.
І третья група, якая складае 28%, гэта людзі так званыя там праціўнікі пратэсту альбо бастыён Лукашэнкі. Гэта людзі, которые вельмі негатыўна ставяцца да пратэсту, которые лічаць тое, што ён павінен прайграць, і акурат тыя людзі, которые працуюць у дзяржаўным сектары звычайна, это людзі, которые часто займаюцца працай нізкакваліфікаванай. То бок гэта людзі, у прынцыпе, больш такія вось старэйшыя, так, шмат больш пенсіянераў, людзей з сярэдняй адукацыі, і ўсе яны, конечно, аб'яднаныя вакол Александра Лукашэнкі. Хоць, безумоўна, ўсё ж такі вось гэтая група, 28%, гэта, як паказвае вось з нашага даследавання, которое рабілі мы цяпер і которое мы рабілі 2 месяцы назад, што, ў прынцыпе, не ўсе людзі з гэтай групы насамрэч галасавалі за Александра Лукашэнку. То бок там внутрі ёсць людзі, которые нават некаторыя маглі галасаваць за Святлану Ціхановскую, але пасля ў ёй расчаравацца. То бок, у прынцыпе, што сёння іх аб'ядноўвае, тое, што яны лічаць, што пратэст павінен прайграць. Ну, а зараз все ж таки да стасункаў з Расіяй. Вот давайте пачнем спачатку самого такого як бы базовага пытання. І наколькі я ведаю, там у вас в пытанні быў набор этнасаў, там рускія, амерыканцы, палякі, украінцы, немцы. І задавалася пытанне, хто з гэтых вот народаў, этнасаў вам самы блізкі? Хто вам блізкі, хто далёкі? І вот які атрымаўся вынік у цэлым і які ў разрэзе вот этих групаў? Так. У цэлым атрымалася тое, што рускія для нас лічацца самым блізкім народам па духу, па культуры, па ментальнасці, і гэта ёсць ва ўсіх групах, которые мы выделяем, так, сярод і пратэстуючых, і назіральнікаў, і тых, каго мы называем бастыёнам Лукашэнкі альбо праціўнікамі пратэсту. Другое месца займае украінцы, займаюць, то бок, і там тое самае, так, мы бачым тое, што гэта таксама меркаванне, якое падзяляецца паміж усімі групамі. Ужо большыя там нейкія падзелы, большыя разбежкі пачынаюцца адносна літоўцаў, палякаў, немцаў, амерыканцаў, так, то бок, тое, што у прынцыпе, людзі, которые падтрымліваюць пратэст, яны досыць прыхільна ставяцца да палякаў, напрыклад, а людзі, которые праціўнікі пратэста, яны ўсё ж такі менш прыхільныя. Ну і зноў жа, гэта пытанне тут акурат не прыхільнасці, а пытанне нейкіх там культурных кодаў, так? То бок усё ж такі гэта недалёка не значыць тое, што чалавек, калі ён ставіць там палякаў кудысьці ніжэй, што ён мае нешта супраць палякаў. То бок гэта, ў прынцыпе, досыць відавочна, што мы па сваёй культуры нашмат бліжэй да расіян. Але і наадварот, у тым сэнсе, што чалавек можа быць за, скажем, далучэнне Беларусі нават да еўразвязу, але палякі, тым больш немцы, для яго могуць быць далёкімі людзьмі вот в таком культурным, ментальным сэнсе, так? Так, безумоўна, безумоўна. То бок гэта ніякім чынам не ўплывае там на нейкія, не мае значнага значэння на палітычнай прэферэнцыі чалавека. То бок чалавек, который безумоўна мае там, вось мы цяпер бачым тое, што адбываецца цяпер, так, што у Расіі ёсць нейкая хваля падтрымкі ў бок Беларусі, і гэта вось сапраўды адчуваецца тое, што беларускім грамадствам як мага бліжэй, так. То бок тое, што Каста выпускае кліп там у падтрымку беларускіх пратэстаў, ці там тое, што Дождь там ужо ператварыўся ледзь не ў беларускі тэлеканал, то бок гэта тое, што беларусы найбольш бліжэй бачаць, так? І тое, што яны адразу, это частка іхняга жыцця. Так? Ну і тое, што ў беларусаў, скажем, шалёная аўдыторыя таго ж Максіма Каца, які, ў прынцыпе, іншаземец. Ніякі блогер там польскі ці нямецкі, ці які, ну, і блізка нічога такога не мае. Так, безумоўна. Ну, то бок, это было бы просто немагчыма, потому что, ну, вось менавіта пытанне вось гэтай культурнай блізасці. Так, ну, а цяпер пра ўсё ж такі як бы стаўленне да Расіі не як, так сказаць, зямлі пэўнага народу, а як да дзяржавы. І вот, наколькі я ведаю, шмат набрала опцыя, вот пытанне, так сказаць, ці згодны вы, ці не згодны, з тэзай «Расія – адзінае апірышча Лукашэнкі». Як людзі ставяцца да гэтага выказвання і хто як? Так, у прынцыпе, гэта тое, што вельмі папулярна ў беларускім грамадстве, так, то бок 73% гарадскіх жыхароў кажуць пра тое, што Расія гэта адзінае апірышча Александра Лукашэнкі. Унутры ж розных групаў там крыху падыходы розняцца.
То бок у сярод людзей, которые падтрымліваюць пратэст, гэта 86%, то бок сапраўды пратэстоўцы лічаць, што вось Расія гэта сапраўды адзінае, што чаго не стае ім да перамогі. А ў выпадку людзей, которые праціўнікі пратэсту, то там 59% таких людей, которые лічаць, што Расія адзінае апірышча Александра Лукашэнкі. То бок гэта паказвае, што ў прынцыпе людзі, которые падтрымліваюць Лукашэнку, ну, я думаю, што ўсё ж таки насамрэч у яго ёсць нейкі запас нейкай іншай прочнасці, апроч як Расія. Безумоўна, гэта запас людзі, которые за яго нібыта галасавалі і цяпер з'яўляюцца праціўнікам пратэсту, это безумоўна і сілавікі, і чыноўнікі, і гэтак далей. То бок яны бачаць, што ўсё ж таки Ну, у дадзеным выпадку слова адзіны, так что-то пропала у нас сувязь. Ну, Россия, калі... Да, мы уже вернулись, так? Да, так повторите, калі ласка, то, что вы... Вот, так. То бок сярод людзей, которые з'яўляюцца праціўнікамі пратэсту, яны ўсё ж таки лічаць тое, што насамрэч у Александра Лукашэнкі ёсць куды больш там нейкіх апірышчаў, так, ёсць чыноўнікі, ёсць людзі, которые самі галасавалі за Александра Лукашэнку, ёсць сілавікі, безумоўна. У выпадку ж людзей, которые падтрымліваюць пратэст, яны ўсё ж таки бачаць тое, што насамрэч Расія з'яўляецца вось гэтым галоўным элементам, чаго не стае да перамогі. Так, то бок калі б Расія змяніла сваё стаўленне, то адпаведна і сілавікі, і чыноўнікі, ды і грамадзяне Беларусі таксама маглі бы змяніць сваё стаўленне да Лукашэнкі. Рыгор, але ўражвае, што высокая колькасць, вот вы сказали 59, сярод прыхільнікаў Лукашэнкі. То есть это людзі, которые самі за яго. Ну, яны кажуць, ну да, ну мы за яго, але адзінае ўсё ж таки, а фактычна, ну, галоўнае, як бы, апірышча, это Расія. То есть яны не кажуць, нет, это мы яго апірышча. Так. Ну, я думаю, што ўсё ж таки ёсць у іх досвед жніўня, калі падавалася, што вось-вось і ўсё магчыма. І тады менавіта пазіцыя Расіі шмат у чым там паўплывала на тое, што Александр Лукашенко утрымаўся. Што прыехаў нейкі дэсант, Владимир Путин павіншаваў, там нешта паабяцаў, нейкія дэсанты, не толькі журналісткі, которые прыехалі, таксама і паліцэйскі. То бок, у прынцыпе, сярод іх ёсць усведамленне, што без России ўсё ж таки был Александр Лукашенко не пратрымаўся. Да і шчыра кажучы, ну, я думаю, што у прынцыпе это ж не так і далёка ад праўды. То бок, калі з аднаго боку ўжо все варыянты скончаныя, ну, значит, застаецца толькі адзін бок, ён называецца Россия. Рыгор, а вот вы уже сказали про Путина. Вельмі цікавае пытанне і адказы на яго стаўленне вот асабіста да Путина, да Владимира Путина. Здаецца, у траціны стаўленне пагоршылася. Вот у каго пагоршылася, у каго, может быть, не пагоршылася, палепшылася, і чаму? Да. Тут вельмі цікава, што Владимир Путин, у прынцыпе, даволі папулярны палітык у Беларусі. То бок мы не замярялі іншых палітыкаў у сэнсе міжнародных нейкіх замежных, так? Але праўдападобна, што ён можа быць і нумарам адзін. То бок 2/3 беларусаў ставяцца да яго пазітыўна. То бок хтосьці вельмі добра, хтосьці проста добра. І калі казаць пра змену, которая адбылася, то яна, безумоўна, адбылася сярод людзей, которые з'яўляюцца прыхільнікамі пратэсту, тыя, хто пратэстуюць. І вот сярод іх гэта найбольшая змена адбылася. Калі казаць пра агулам ўсё грамадства, то гэта змена адбылася ў траціны беларускіх жыхароў Беларусі. У траціны беларускіх жыхароў стаўленне да Владимира Путина пагоршылася. І гэта ўжо, безумоўна, з'яўляецца нейкім там доўгатэрміновым чыннікам, который Россия павінна нейкім чынам улічваць. Рыгор, вот я хочу докладней как бы супоставить две лічбы. Вы сказали, с одного боку, у прынцыпе да яго станоўча, то есть вельмі станоўча, ці просто станоўча, ставятся здесь 2/3 апытаных. А з іншага боку, вы сказали, что у траціны стаўленне пагоршылася. Так что у яго, так сказать, там 2 месяца тому рейтинг быў 90% в Беларусі, ну это немагчыма. Ці хутчэй за ўсё, что як бы стаўленне да яго может быть змянілася, але умоўно кажучы, з вельмі добрага да добрага. Так.
Так, безумоўна. То бок, у прынцыпе, сярод пратэстуючых ёсць нейкае ядро людзей, которые заўсёды да яго адмоўна ставіліся. То бок, але у прынцыпе, все беларусы да яго ставіліся 3 месяцы назад, і цяпер, как бы, у беларусаў досыць пазітыўнае стаўленне. Цяпер яно пагаршаецца, цяпер яно відавочна пагаршаецца, но мы не ведаем там ступенькі, да, мы не можам замерыць там, пэўна, вось, там, паставце 10 балаў Владимиру Путину цяпер, а паставце яму, колькі цяпер вы хочаце яму паставіць. То бок, мы не можам там сказаць, наколькі і як пагоршылася, мы можам, в прынцыпе, здагадацца, да, што, в прынцыпе, у сярэднім ідзе паступовае пагаршэнне, што людзі бачаць тых, хто пратэстуюць, яны бачаць тое, што не пачуў Владимир Путин беларусаў, не пачуў, то бок яны вось так яны думаюць пра яго, што ігнаруецца... Причем цікаво то, что вы говорите, то есть, а что, яны этого, вот цікаво, яны этого не чакалі пасля Украины, пасля Донбассу, пасля Крыму, і яны думалі, что ах, а тут Путин нас падтрымае, нас полюбит? Я думаю, что, в принципе, да. То бок, як бы, гаворка именно такая, что... Мы ж не украинцы якія, да? Ну, мы ж сапраўды не украінцы. То бок, як бы, то бок, ва Ўкраіне Владимира Путина няма 2/3 пазітыўнага стаўлення. То бок, ўсё ж такі сапраўды у беларускім грамадстве было нейкае там пачуццё, што, у прынцыпе, Россия будзе вымушана нейкім чынам дастасоўвацца да таго, што адбываецца ў Беларусі. У прынцыпе, яна нешта і дастасоўвае, проста яна робіць гэта вельмі мінімальна, марудна, але у прынцыпе беларусы чакалі, пэўна, ўсё ж такі ад Расіі, што, ну, вось гэтая пратэстуючая частка, яны чакалі большай прыхільнасці. І тыя людзі, которые назіральнікі, таксама чакалі нейкай большай прыхільнасці, ну, але не атрымалі. Рыгор, наколькі я ведаю, там даволі парадаксальная матывацыя якраз лукашэнкаўскага бетону, лукашэнкаўскага бастыёну, як вы яго называеце. Вот якая у іх матывацыя добрага стаўлення да Пуціна? Наколькі я разумею, што ў іх оно добрае, а чаму? За то, што он падтрымлівае Лукашэнку? Насамрэч, што гэта вельмі цікава, што у прынцыпе гэтыя людзі, скажем так, Владимир Путин правдападобна, калі б ён перастаў падтрымліваць Александра Лукашенко, ён бы не страціў. Гэта тое, што пабачыць. Так, потому што яны проста лічаць, што Владимир Путин моцны лідар, і што ён маладзец, што ён падняў Расію, што ён забяспечвае там нейкі ўзровень бяспекі. Для іх ён з'яўляецца лідарам. І так яны яго такім чынам успрымаюць. І, у прынцыпе, Александр Лукашенко тут ні пры чым для іх у гэтым сэнсе. І калі Владимир Путин скажа, што ну, Александру Лукашенку пора сыходзіць, ну, частка вось гэтага бастыёна так званага, ну, пэўна скажа, ну, да, как бы, значит, пэўна ўжо не пора. Судьба, значит. Ну, как бы, ну, я думаю, што безумоўна, што ўсё ж такі ў часткі расійскіх эліт ёсць нейкае пачуццё агідлівасці да беларускіх чыноўнікаў і да беларускай палітычнай сістэмы. То бок у іх ёсць выразнае пачуццё агіды. То бок яно, ну і ўсё ж такі яно можна зразумець, чым яно сфармавана. Так, мы не можам уявіць сабе Дмитрия Пескова з віном, который ездзіць па дварам, зрезае лентачкі, ну, з какими-то там, ну, то бок не можам гэтага уявіць. І вось у прынцыпе расійская палітычная класа, ну, вось такое стаўленне, што такі прысутнічае да беларускага палітычнага класу. І калі ў нейкім моманце расійскі палітычны клас это скансалідавана скажа праз свой тэлевізор, праз нейкія свае іншыя інструменты, ну, то хутчэй за ўсё частка людзей скажа, ну да, да. Рыгор, наступнае пытанне пра стаўленне людзей да, як бы, формаў, магчымых формаў будучыні ці зараз ну, як бы, інстытуцыйных стасункаў да Расіі. Вось чаму людзі аддаюць перавагу? Это, там, я не ведаю, эканамічны саюз, палітычны саюз, там, я не ведаю, зона вольнага гандлю, вот. Ці можна сказаць, як бы, чаму ўсё ж таки аддаюць перавагу беларусам? Наколькі я ведаю, вот это пытанні ў Беларусі, як бы, они вельмі чуйныя ў адрозненне ад пытання. Вы чуть крышечку меняете пытанне, і ўжо вельмі іншы вынік. Ну, тым не менш, вот вы можете сказаць,
яким формам, якой ступені блізкасці, інтэграцыі з Расіяй беларусы аддаюць перавагу? Так, я ось это аккурат отчиняю файлик. Глядите, безумоўна, самое что важное, что ёсць, это тое, что беларусы не хочуць палітычнай інтэграцыі. То бок вся эканамічная інтэграцыя, яны толькі за. То бок яны хочуць і вольны гандаль, яны хочуць і паміж сабой мець мытны саюз. То бок у прынцыпе яны адкрыта эканамічна вельмі блізка збліжацца. Калі ж пачынаецца гаворка весціся пра палітычную інтэграцыю, то у многіх пачынаецца такое непрыняццё. То бок што самае цікавае, што адно пытанне, которое мы, напрыклад, задавалі, людзям это іхняе стаўленне, калі б у Беларусі з'явілася адкрытая прарасійская палітычная партыя. І мы пабачылі, што насамрэч у ніводнай з гэтых трох груп няма вялікай любові да такой ідэі. То бок беларусы не хочуць мець адкрыта прарасійскіх палітычных партый, то бок у сваёй большасці, каб яны былі ў парламенце. То бок гэта даволі дзіўна, пры тым, што мы маем і культурную блізасць максімальную, так, з усіх магчымых, мы маем там у бастыёне Лукашэнкі велізарную колькасць людзей, нават у ягоным бастыёне, которая кажа, што Расія гэта адзінае апірышча як бы Лукашэнкі. Але нават сярод іх існуе разуменне тое, што не патрэбная прарасійская палітычная партыя ў Беларусі. Таму, адпаведна, у прынцыпе, гэта ёсць такім чынам выглядае сярод усіх беларусаў. То бок колькасць тых, хто хоча палітычна інтэгравацца, хто хоча там тым больш далучацца да Расіі, так, яна сапраўды не такая вялікая. Ну і можа быць, дарэчы, тое, што вы гаворыце, это такі пэўны стопар планам, прынамсі, некаторым планам, якія ёсць в Крамлі, што кшталту мы зробім канстытуцыйную рэформу, там запустим прарасійскую партыю у парламент. Это не хочется Лукашэнкі па зразумелых прычынах, але з вашых словаў вынікае, што это і яго прыхільнікам не хочется, і беларусам цэлым не хочется. Так, безумоўна. І я думаю, што это сапраўды нейкі стопар, который існуе, который улічваецца. Тут, безумоўна, яшчэ існуюць тысячу іншых стопараў, што па сутнасці няма людзей пад гэту партыю сабраць якіх. То бок цяпер мы бачылі тое, што з'явілася вось гэтая партыя Саюз, так? Мы чулі, не з'явілася, она з'яўляецца, павінна нейкім чынам быць зарэгістраваная неўзабаве. То бок там такія ідэі, як павялічыць дэкрэтны адпачынак там да 4, зменшыць пенсійны ўзрост на 5 гадоў. То бок такія ідэі, скажем так, мала рэалізуемыя і мала з чым звязаныя. Але вельмі рэалізуемыя, дарэчы, прызнаць Крым і Абхазію, і Асетію. Да, вось гэта адзінае што. То бок, але беларусам што ад таго? То бок яны калі пойдуць галасаваць, то бок как-то хочуць за нешта нейкую пра свой дабрабыт падумаць. Таму у прынцыпе упіраецца ўсё ў шматлікія фактары, у тым ліку тое, што беларускае грамадства, ўсё ж такі, калі нешта і выстрадалі за гэтыя годы з Лукашэнкам, то адну з рэчаў, которые выстрадалі, што ўсё ж такі беларусы хочуць самі вырашаць свой лёс. Рыгор, яшчэ пра уже больш канкрэтную форму саюза, бо часам, беларусы гавораць, да, хочам быць з Расіяй, так сказаць, там. Але, наколькі я ведаю, задавалася пытанне пра адзін саюз, і прычым вельмі такі востры, што называецца, военны саюз, пра АДКБ. Прычым, я так разумею, што якасць альтэрнатывы яму задавалася, там у вас была опцыя і НАТО, і нейтралітэт. Нейтралітэт, які фармальна запісаны ў Канстытуцыю. Як раскладваюцца меркаванне. Глядзіце, спачатку тое, як гэта ў прынцыпе выглядае. Так, 60% кажа, што Беларусь павінна застацца ў АДКБ, 33% кажуць тое, што павінна Беларусь выйсці з АДКБ, быць нейтральнай цалкам і не ўваходзіць ніякія ваенныя саюзы, а яшчэ 8% кажуць пра тое, што павінна Беларусь выйсці з АДКБ і далучацца да НАТО. То бок, што самае цікавае, што мы пабачылі адносна НАТО, што насамрэч гэтыя 8% яны па ўсіх групах нашых, которые ёсць, што яны там па 8% і маюць. І сярод прыхільнікаў пратэсту, і сярод праціўнікаў пратэсту, і сярод назіральнікаў пратэсту, вось гэтая лічба аднолькавая. Што, ў прынцыпе, нават сярод прыхільнікаў Александра Лукашэнкі ёсць людзі, которые там задумваюцца пра НАТО, што
Ну, пэўна, все ж таки вось ёсць там такое нейкае спецыфічнае крыло все ж таки ёсць. Калі казаць пра ўжо вярнуцца да таго, як першыя варыянты два раскладзеныя, гэта застацца ў АДКБ і стаць поўнасцю нейтральнымі, то мы пабачылі, што ўсё ж такі Бастыён Лукашэнкі ён найбольш такі прыхільны таго, каб заставацца ў АДКБ, то бок сярод іх это 77%, у той момант, як сярод прыхільнікаў пратэсту гэта 48%. То бок все ж такі, ну, ёсць розніца значная, хоць безумоўна, што трэба азначыць, тое, што у прынцыпе ёсць на чым гуляць. То бок калі б там Беларусь хацела заставацца, калі б рашэнне прымалі пратэстоўцамі, то бок ўсё ж такі тут не мае нічога такога, што 48% гэта сур'ёзная лічба, з ёй можна жыць, як бы, і з ёй можна заставацца у АДКБ, тым больш гэта все ж таки выхад адтуль будзе звязаны з вельмі высокімі коштамі, праўдападобна. Таму у прынцыпе чакаць нейкага выхаду, да, тут нема вось нейкага такого. То есть в этом senсе, калі, скажем, там Тихановская ці Латушка говорит, что не-не-не, мы не будем выходить з АДКБ, это, ну, как бы не толькі, можа, іх там асабістыя меркаванні, але это базуецца, наколькі я разумею, на мейнстрімным меркаванні іх прыхільнікаў, на мейнстрімным меркаванні тых, хто за пратэст. Так, безумоўна, то бок мы бачым тое, што вось пратэст акурат ён падзелены зноў з гэтай дзве часткі, так, палова, которая хоча АДКБ застацца, другая палова хоча акурат стаць нейтральнымі. То бок у прынцыпе вось такую мы бачым дынаміку, так, і пры тым, што гэта група, якая такая найбольш за нейтралітэт, это група тая, якая акурат тая, которая вось найбольш хацела бы развіваць беларускую замежную і вайсковую палітыку як мага больш самастойнай. То бок калі нават там гэта так ёсць, калі там ёсць такі падзел, то ўсё грамадства натуральна ўжо больш схільнае да таго, каб Беларусь заставалася ў АДКБ, і ісці супраць гэтага, ну, гэта вар'яцтва. То бок у прынцыпе у Беларусі вельмі папулярная ідэя нейтралітэту, то бок з гэтым так можна гуляцца, але зноў жа ж мы не бачым так, чтобы хтосьці з гэтым так сапраўды, ну, гэта адвакатаваў. То бок каб хтосьці гэта доўгі час развіваў гэтую ідэю нейтралітэту. То бок у прынцыпе шмат хто любіць заігрываць, пагаварыць, шматвектарнасць, нейтралітэт, але ніхто гэтую тэму не развівае, таму што многія усведамляюць, да чаго яна вядзе. То бок у прынцыпе, што наступствы такіх крокаў могуць быць для Беларусі вельмі сур'ёзнымі у выглядзе там нейкіх пагрозаў вайсковых, знешнепалітычных і гэтак далей. Таму у прынцыпе у беларускім грамадстве я бы сказаў так, што ёсць жаданне заставацца ў АДКБ і ёсць мара участкі людзей быць нейтральнымі. Рыгор, і яшчэ напрыканцы, яшчэ у вас там было некалькі пытанняў, блок пытанняў, ну, груба кажучы, стаўленне Тихановской и Координационной Рады до России, причем не зараз, а будучыні. Вот, умоўно кажучы, там Тихановская президент, ці Координационная Рада приходит до влады, и что будзе за адносінамі з Россией и з еўразвязам? Як это бачыцца людям? Так, тут вось это сапраўды вельмі цікавае пытанне, тому што у прынцыпе мы пабачылі тое, што шмат у чым успрыняццё вонкавай палітыкі умоўнага там пратэсту, да, калі мы уявім, што пратэст там перамагае, то ось Бастыён Александра Лукашэнкі чакае чагосьці, ну, такога, таго, што ім расказваюць па тэлевізору, так, што ён чакае, што будуць выведзены расійскія вайсковыя базы России, яны чакаюць тое, што будуць уведзеныя вайсковыя базы НАТО, яны чакаюць тое, што там з'явіцца мяжа, што расійская мова, руская мова страціць статус дзяржаўнай, яны чакаюць, што Беларусь будзе далучацца да Еўрапейскага Саюза і гэтак далей. У той жа момант, у прынцыпе, людзі, которые падтрымліваюць пратэст, яны аднакова гэтага не чакаюць. То бок, у прынцыпе, сярод іх няма вось такога пачуцця, што вось такія змены могуць у Беларусі адбыцца. У тым выпадку, калі пераможа пратэст. Але што мы пабачылі такое вось асаблівае, што у прынцыпе тут таксама ёсць попыт
сярод людзей, сярод прыхільнікаў пратэсту на вось гэты нейтралітэт, што ўсё ж такі многія людзі бы хацелі, каб урад умоўны ўрад Святланы Ціханаўскай быў арыентаваны на сяброўства і з Расіяй, і з краінамі захаду. І сярод так званых назіральнікаў это таксама прысутнічае, хоць у меншай ступені, але ўсё ж такі там 57% таксама кажуць пра тое, што ўрад Святланы Ціханаўскай павінны быць арыентаваны на тых і на другіх. І ў той момант, як Бастыён Лукашэнкі, натуральна, мае цалкам іншае стаўленне. Таму, што яшчэ тут мы цікавае пабачылі, это тое, што мы запыталіся ў людзей, дык, а як вы думаеце, што цяпер адбываецца? У якім кірунку ці хоча, напрыклад, Святлана Ціханаўская і координацыйны совет зближаться до России альбо зближаться до Захода. С кем они зараз теперь сближаются? И только 5% сказала про то, что Светлана Тихановская имкнется сближаться до России. То бок 70%, я зараз перапроверю лічбу, прошу прабачэння, 71% кажут про то, что Светлана Тихановская и координацыйная рада больше схиляют до того, как сближаться с Заходом. І гэта ўсё ж таки з'яўляецца нейкім выклікам, пэўна, для Светланы Ціхановскай, для координацыйнай рады, што вот нема ў людзей такого пачуцця, што хоць у прынцыпе беларусы ставяцца да Расіі пазітыўна, ставяцца пазітыўна да Владзіміра Пуціна, але пры гэтым вось яны не бачаць, каб Светлана Ціхановская імкнулася нейкім чынам супрацоўнічаць з Расіяй. І тут велізарная праблема, мне падаецца, камунікацыі, так? То бок, в принципе, калі праглядзець там выступы Светланы Ціхановскай, то у некаторых выступах яна называе Владзіміра Пуціна мудрым, у іншых выступах яна ўжо кажа пра тое, што мы не будзем прызнаваць ніякія дамовы, которые падпіша Александр Лукашенко з Владзімірам Пуціным. То бок, у прынцыпе, ну тут ўсё ж такі людзі чакаюць нейкай больш выразнай палітыкі паміж лідарамі пратэсту і кіраўніцтвам Расіі. Ясно, ясно. Добра, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Рыгор. Я не выключаю, што мы яшчэ пагаворым пра вынікі гэтага даследавання, але вот зараз такое экспрэс адразу пасля таго, як это з'явілася на Chatham House, вот цяпер вы распавялі нам больш падрабязна.